Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя гледачы. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Уладзіміра Корбана «Тры вучні». Вывучаецца на уроках літаратурнага чытання ў 3 класе. Уладзімір Корбан «Тры вучні». У Толі Пятрова такая натура. Ён любіць усёю душой фізкультуру. Свой вольны ўвесь час аддае стадыёну. Вядомы яму ледзь не ўсе чэмпіёны. Сам бегае добра і плаваць умее. Зімой захапляецца дужа хакеем. А летам, калі ўсё квітнее наўкола, яго не адцягнеш за чуб ад футбола. Спаборніцтвы, гонкі ды кросны ніколі яшчэ не праходзілі ў Мінску без Толі. На лодках катаецца, узлазіць на вышку. І хоць бы за лета зірнуў ён у кніжку. Падручнікі склаў на паліцу ў маі, да 1 верасня іх не здымае. Хлапчук загарэлы, здаровы і бойкі. А вучыцца як ён у школе? На 3. У Яшы Марозава іншыя справы. Ён хлопчык спакойны, не дужа рухавы. Пабегаць не любіць, загару баіцца, вады пазбягае, каб не прастудзіцца. Да гульняў спартыўных ахвоты не мае, і нават з сябрамі ў мяч не гуляе. Затое, калі не ўмяшаецца маці, ён суткамі можа праседжваць у хаце. На вуліцы сонейка, бэз расцвітае, а ён у пакоі Жюль Верна чытае. Калі ж на гадзінку і выйдзе з кватэры, сядае на ганак чытаць Гулівера. І выгляд у Яшы такі хваравіты, няважна ён спіць і няма апетыту. Не ходзіць у поле, не ходзіць на рэчку, дакладна не скажа, дзе жыта, дзе грэчка. Ад ліпы ніяк не адрозніць ён хвойкі. А вучыцца як ён? Таксама на 3. Вось Пеця Ягораў, не гэткі ўжо хлопец. На ўсё ў яго часу і спрытнасці хопіць. Матулі ў хаце заўжды пасабляе, у шахматы з татам нядрэнна гуляе. Бывае ў лесе, бывае ў полі, а скача і плавае лепей, чым Толя. І кніжак чытае не меней, чым Яша, пра кожную кветку, пра птушку раскажа, пра хвалі марскія, пра ясныя зоркі, а вучыцца як ён? Заўжды на 5. Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу.